Тёмочка, які адказ? Не ведаю. Добрый вечер, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Усім салют. Мы тут загадкі адгадваем. Дык Тёма адну ніяк разгадаць не можа. А яна такая лёгкая. Вось паслухайце. З крыламі, а не лятае. Затое добра ён нырае. Тёмочка, можа, на гэты раз дагадаўся? Ні. Ну ты даеш. Насміхаєшся. Ось що? Тоді я ввогуле гуляць не буду. Ой, пакрыўдзіўся. Яночка, ну нельга было так. А хто вінаваты, што ён нездагадлівы? З кожным можа такое быць, а насміхацца непрыгожа. У мяне ідэя. Якая? Спачатку папросім прабачэння, а потым хадзі сюды. Добра, добра. Тёма! Тёмочка! Ну чого ви? Ну, пробач, калі ласка, я болей не буду насміхацца. Обіцяєш? Абяцаю. Ой, тоді добре, пробач. Ура! А зараз мы з Янай табе раскажам одну падказачную гісторыю. Казочную? Не, падказачную. Ой-ой, подказка будзе. Каб ты адгадаў загадку. А, ну розказуйте тоді хутчэй. Жыве той, пра каго загадка, на далёкай-далёкай зямлі. І яна знаходзіцца... Вось тут. Я ведаю, гэта Антарктыда. Правильно! Але ж я заўсёды думаў, што там толькі лёд і снег, а не зямля. Доўгі час людзі таксама так лічылі. Але гэта не так. Не так. Там хаваецца цэлы мацярык, апошні з адкрытых людзьмі. Цікава, а як яго можна было знайсці, калі ён увесь час хаваны пад снегам? Сапраўды гэта было няпроста, але роўна 200 гадоў таму вучоныя-падарожнікі ўсё ж такі дасягнулі Антарктыды. Упершыню ў гісторыі. Вось так і быў адкрыты да таго невядомы 6-й кантынент. Здорово! Але мусіць там вельмі холодна. Так, холодновато. Зімой можа быць ажно мінус 90 градусаў. Ой, не уяўляю, не хацеў бы я туды трапіць зараз. Тёмачка, якраз зараз там цяплей, чым калі. Чаму? Ну ты ж не забывай, што Антарктыда знаходзіцца ў паўднёвым паўшары. Таму лета там якраз тады, калі ў нас зіма. А, сапраўды. Мы ж пра гэта гаварылі, там усё наадварот. Выходзіць, в Антарктыдзе зараз лета. Так і ёсць. Але снягі там ляжаць круглы год. Ну, цяплее можа быць. Да мінус 20-30. Ой, морозненько такое лето. А вы ведаеце, якой таўшчыні лёд у Антарктыдзе? Не, а якой? Ля полюса амаль 2 кіламетры. Вось дык, ну! Мусіць, там ніхто і не жыве. А вось і не, а вось і жывуць. Ніхто. Пінгвіны, і цюлені, і палярныя птушкі. Як же яны трываюць такую халадэчу? Прызвычаіліся. Палярным жывёлам яна нават падабаецца. Неверагодна. Вось, напрыклад, пінгвіны. Не здагадаўся? Пакуль не, расказваем далей. А што пінгвіны? А яны назапашваюць многа тлушчу, ён іх сагравае, і маразы ім не страшныя. А яшчэ яны грэюцца ў вадзе, ля якой жывуць. Там тэмпература заўсёды крыху вышэй нуля. Ну так, у параўнанні з 90 градусамі морозу, ну просто курорт. А дарэчы, ты ведаеш, што пінгвіны гэта птушкі? Ну так, ведаю, толькі яны не лятаюць. Вось, развучыліся, бо на паўночным полюсе гэта не самае галоўнае. А чаму? У снягах ні жучкі, ні матылькі не водзяцца. Затое ў моры многа рыбы. І каб яе лавіць, пінгвіны навучыліся ныраць. Буль! Іх крылы сталі ім замест ластаў. Гэта на сушы яны няўклюды. Топ, шлёп, шлёп. А вось пад вадой спрытныя, хуткія. Там яны сапраўдныя птушкі ў палёце. І ты ведаеш, Тёмачка, яны могуць нырнуць амаль на 500 метраў. Ого-го, гэта ж палова кіламетра. Так, толькі ў глыбіню. Вось дык птушачкі. Ну што, яшчэ паслухаеш загадку? З
крылами, а не лятае. Зато добра ён нырае. Ой, гэта пінгвін. Правильно! Сапраўды, як лёгка. У нас атрымалася. Так, усе мы малайцы. Дякую вам, няня Палінка і Яночка, за вашу цудоўную падказачную гісторыю. Калі ласка, звяртайся, калі што. Абавязкова. Ну а зараз глядзім мультфільм. Вось і ўсё на сёння. Соніка даўно адпачываць пайшло. Ну і нам самы час. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. І цікавых вам сноў, маленькія. Дабраноч. Доўгі дзень, цёплы дзень.